Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Юльяна Нямцевіча. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Дзе нарадзіўся, жыў і вучыўся наш гістарычны госць? Вельмі цікавая асоба Юльян Урсын Нямцевіч. Ён нарадзіўся ў 1757 годзе тут на Берасцейшчыне, у Скоках. І ён быў чалавекам, які вучыўся ў Берасці. Ён увайшоў у гісторыю як палітычны дзеяч, пісьменнік, як біёграф, напрыклад, Тадзеуша Касцюшкі, і ён быў удзельнікам двух паўстанняў. Такім чынам, гэта наш славуты зямляк. Які ўдзел Юльян Нямцевіч прымаў у палітычным жыцці Рэчы Паспалітай? Ён быў дэпутатам на Сейм, вялікі ці доўгі 4-гадовы Сейм, гэта 1788-1792 год. Ён быў дэпутатам, які горача падтрымліваў Канстытуцыю 3 мая 1791 году. Фактычна, ён быў чалавекам, які выступаў за рэформы, за рэфармаванне ўнутранага ладу Рэчы Паспалітай з тым, каб захаваць гэту дзяржаву. Ён таксама быў удзельнікам паўстання пад кіраўніцтвам Тадзеуша Касцюшкі. Ён быў сакратаром у сенаце каралеўства польскага, ужо калі яно было далучана да расійскай імперіі. Ён удзельнічаў у паўстанні 1830-31 гадоў і нават рыхтаваў паўстанчы маніфест. Фактычна, ён быў чалавекам, які пастаянна быў звязаны з палітычным жыццём. Нямцевіч і Касцюшка. Вельмі цікавы такі тандем. Ён зарадзіўся яшчэ ў эміграцыі. Рэч у тым, што пасля таго, як у 1793 годзе быў нямы сойм і калі быў другі падзел Рэчы Паспалітай, і Касцюшка і Нямцевіч яны вымушаны былі з'ехаць з краіны на эміграцыю. Там яны пазнаёміліся ў Дрэздане, і з гэтага часу Касцюшка наблізіў да сябе Нямцевіча, і ён у час паўстання быў ягоным асабістым сакратаром. То бок, усё, што мы ведаем пра Касцюшку часоў паўстання, ягоныя думкі, ягоныя разважанні, ягоныя прамовы нават, і самае галоўнае, вынікі ягоных нарадаў, гэта ўсё дзякуючы Нямцевічу. Таксама, безумоўна, гэта перыяд амерыканскі. Рэч у тым, што і Касцюшка, і Нямцевіч яны былі ў ЗША. У іх былі агульныя знаёмыя, напрыклад, Джордж Вашынгтон. Ён лічыў сваім сябрам Касцюшку, і адначасова Нямцевіч напісаў ягоны біяграфічны нарыс Вашынгтона. Таму вось сувязь была вельмі шчыльная. Ну і яшчэ яны былі знаёмы з Томасам Джэферсанам. Так, трэба зазначыць, што Томас Джэферсан, ён увогуле быў чалавекам, які вельмі моцна выступаў супраць рабства. І ў прынцыпе Тадзеуш Касцюшка і Юльян Урсын Нямцевіч яны лічылі, што патрэбна скасаваць прыгоннае права. І, дарэчы, магчыма, дзякуючы вось гэтаму знаёмству быў апублікаваны Паланецкі універсал 7 траўня 1794 году, які скасоўваў прыгоннае права фактычна на тэрыторыі Рэчы Паспалітай. Андрусь, раскажыце, калі ласка, пра літаратурную спадчыну, якую пакінуў пасля сябе Юльян Нямцевіч. Літаратурная спадчына, яна даволі значная. Ён быў гістарычным пісьменнікам. Найперш, напрыклад, такі гістарычны раман Ян Стэнчына. У яго былі такія допісы ці гістарычныя навелы, якія называліся літоўскія лісты ці лісты з Літвы, дзе ён апісваў тыя падзеі, якія адбываліся ў гісторыі Вялікага княства Літоўскага. Ён пачаў пісаць раман пра паўстанне 1830 году. Ён напісаў яго на працягу 10 гадоў, але так і не скончыў. Ён быў чалавекам, які пісаў таксама паэзію, паэтычныя занатоўкі. І вельмі шмат засталося ягоных эпісталярыяў. Ён ліставаўся са шматлікімі людзьмі, якія з'яўляюцца знакамітымі па ўсёй Еўропе. Таму фактычна ягоны пісьменніцкі талент, ён шматгранны і шматжанравы. Павучальныя прыклады з біяграфіі нашага суайчынніка.
Тут, дарэчы, можна вельмі шмат чаго расказваць, таму што ён чалавек, які заўсёды адстойваў прынцыповую пазіцыю. Ну, напрыклад, калі была прынята Канстытуцыя, прынятая Сеймам Рэчы Паспалітай, і пазней частка дэпутатаў гэтага ж Сойму яна здрадзіла гэтай Канстытуцыі і перайшла на бок Таргавіцкай канфедэрацыі, падпісала другі падзел Рэчы Паспалітай, ён вырашыў, што ён не хоча нічога мець агульнага гэтымі дэпутатамі, ён проста з'язджае на міграцыю. Ён жыве на міграцыі і вяртаецца толькі ў час паўстання, калі зноў стала магчымым працаваць на карысць сваёй дзяржавы, але ўжо з гледзяшча такіх прававых нормаў і сваіх уласных нацыянальных інтарэсаў. Ён быў чалавекам, які ніколі не ішоў, ну, прынамсі, мы не ведаем такіх выпадкаў, калі ён выразна ішоў на згоду са сваім сумленнем. Ён нічога не падпісываў, ён нічога не публікаваў такога, што было бы насуперак ягонаму сумленню. Ён не сачыў за кан'юнктурай вельмі моцна, таму што ён лічыў, што кан'юнктура, ў прынцыпе, гэта не самая галоўная рэч. Самая галоўная рэч – гэта маральная пазіцыя чалавека. І ведаеце, мне асабліва падабаецца у жыцці Нямцевіча менавіта вось гэты такі момант, ягоная прынцыповасць. Ну і плюс, канешне, гэта ягоная пасвячонасць сваёй мінуўшчыне. Ну, напрыклад, у час паміж вайной з Напалеонам з 1813 года па 1830 год ён рабіў экспедыцыі па вёсках, па нейкіх паселішчах па тэрыторыі былога Вялікага княства Літоўскага, і ён шукаў забытыя кніжкі, артефакты, і ён усё гэта збіраў, калекцыянаваў і апісваў. То бок, вялікая частка гістарычнай спадчыны Вялікага княства Літоўска была сабрана дзякуючы яму. І запісваў таксама цікавыя аповеды. Ён, па-першае, быў такім трошкі вусным гісторыкам, вусна-гістарычнай успамінай. Ну і, безумоўна, канешне, гэта той такі піетэт, які быў звязаны з у Адама Міцкевіча з ім. Адам Міцкевіч, напрыклад, ён ставіў яго як прыклад чалавека годнасці. Вось гэта менавіта шляхецкая годнасць ягоная. Яна стала адной з прычынаў таго, што Юльян Урсын Нямцевіч, ён стаў прататыпам некалькіх герояў твораў Адама Міцкевіча. Наш гістарычны госць паходзіць з палескай шляхты. Яго прадстаўнікі займалі важныя пасады ў Вялікім княстве Літоўскім, Рэчы Паспалітай, Расійскай імперыі. Захаваўся маёнтак, які знаходзіцца ў Скоках, недалёка ад сучаснага Брэста. Гасцямі сям'і Нямцевічаў у розныя часы былі Ян Флемінг, князя Чартарыйскія і Шуйскія, імператар Александр III, Тадзеуш Касцюшка і Напалеон Орда. Апошні нам пакінуў малюнак гэтага радавога гнязда. Юльян Нямцевіч, вядомы прадстаўнік роду, з'яўляўся суаўтарам найбольш дэмакратычнай на той час Канстытуцыі 3 траўня 1791 году. Даследчыкі лічаць яго найвыдатнейшым пісьменнікам эпохі асветніцтва, які шчыра апекаваўся справамі культуры. Ягоныя ўчынкі сведкі доўгага і плённага жыцця. Цікава, што ў бібліятэцы Адэскага нацыянальнага універсітэта імя Мечнікава сярод старадрукаў знайшоўся асобнік радзівілаўскай бібліі, які належаў Юльяну Нямцевічу. Сваім жыццём ён сведчыць, што кожны з нас піша ўласную гісторыю і сэрцам імкнецца ў свой родны кут, бо ўсюды добра, а дома лепей.